што я чуў пра Аўгена Жыхара, як была справа. У Квачы, значыць, у Квачах ён там меў каханку сваю. Яніна яе звалі. Вельмі прыгожая была, дарэчы, дзяўчына. І нехта, ну, бываў уже, напэўна, там не адзін раз, а ведаеце, там тады жылі па хутарах, ну, але ўсё раўно ж людзі бачылі, што нехта прыязджаюць. І нехта заявіў, як кажуць, ну, ведаеце, як людзі, можа, па злосці па якой. І прыехаў начальнік глыбоцкай міліцыі Маляўка і з участковым. І як там яны, можа, шукалі ў хаце, пачалі шукаць, ці што, а ён, ці, можа, пачуў ужо, што тут яго шукаюць, схаваўшы быў у хлеве, і этот Маляўка абыходзіў недзе там з адной стороны хлеў, а ён з другой стороны яго і застрэліў. Ну, застрэліў тут же гэта на месце і паваліўся, а гэта самае, як расказваў Геня, а участковы, як залемантаваў і быстрэй уцёк. Ну, баяўся, што і яго. Вот. Это так мне Геня расказваў. А мама расказвала моя, ну, яна з 29-го года, ну, таксама ж ужо была, это час быў, працавалі ў калгасе, ну, не ведаю, якая это пора. Напэўна, было вясной, бы казала, перабіралі ў малацільным таку бульбу. Это зусім, ну, так недалёка, калі на прамкі, там, можа, паўкілометра не будзе. Перабіралі бульбу і чуюць нейкая страляніна. Ну, там, недалёка, зразумелі, на якім хутары. Ну, страляніна, пасля вайны, а хто там знае, што. А пасля, як яна сказала, прыходзіць дапеша, то есть нехта ўжо сказаў, ну, што забілі, это начальніка міліцыі Маляўку. Ну, а што з ім, пытаюся? А ён ускочыў на коня і некуды ў лес папёр. Ну, вядома ж, гэта ж не цяпер, што там па тэлефонах быстра знайдуць. Ну, і так ён скрыўся. Ну, а вось гэта ўся сям'я, дзе ён хаваўся і дзе меў сваю, ну, каханую, уся попала пад рэпрэсіі. Ну, хаця ўжо это ўжо такія гады былі, уже і Сталіна ж не было, але ўсё раўно атрымалі, што, значыць, на вялікую катушку. Значыць, вось гэта сама Яніна атрымала вялікі срок, тады яе яшчэ сястра Чэся, я памятаю яшчэ добра, тады і дзве матчыны цёткі. Я помню іх таксама, Паўліна і Стэпка такая. Бацька ўжо ў іх быў памёршы, ну, а матку, вот толькі і другая яшчэ сястра была ў іх, ну, што малалетняя, то іх аставілі. І яны, ну, не былі ў турме. Я сябраваў з Віктарам Івановичам Сікорам, той вельмі добра яго знаў. І, бачыце, Сікору забралі ў 46-м, а, па-мойму, ён прыйшоў у 54-м годзе. І, видите, тут яшчэ нейкі год быў застаўся, і ён вот мне так расказваў, таксама і пасля турмы, ён ведаў, напэўна, што яшчэ Жыхар ёсць, недзе хаваецца, ганяе там этих міліцыянераў. Ну, яшчэ я ўспомніў, вот, калі, значыць, чаму Жыхар, напэўна, там і пракалоўся быў у гэтых Квачах. Ну, ведаеце, як гэта жанчыны. Адна была нешта пахвалілася, што от, а у нас ёсць такі, уся грудь у ордзінах. Ну, типа, ну, ухажор, ну, гэтым Жыхарам была. Вот, і, ну, можа, знаеце, як людзі.